Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Літаратурная старонка». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Сёння мы пазнаёмімся з жыццёвым апавяданнем вядомага беларускага пісьменніка і паэта Змітряка Бядулі. Зусім нядаўна мне пашчасціла вывучаць ягоную біяграфію. Збіраць гістарычную інфармацыю пра аўтара і не пазнаёміцца з ягонай творчасцю было немагчыма. Творы – скарбніца прыкладаў жыцця. Мова зразумелая і вобразная. Пачуцці, думкі і вобразы вельмі яскравыя. Аўтар быццам назбіраў розныя жыццёвыя гісторыі і распавядае іх нам. Шэрагу апавяданняў, якія я прачытаў, канешне, на беларускай мове, было сённяшняе. Ягоная назва «Малітва малога Габрусіка». На мой погляд, не традыцыйнае, але вельмі цікавае чытво. Спадзяюся, што вам, сябры, будзе таксама цікава паслухаць. Далучайцеся, калі ласка, да нашага невялікага літаратурнага падарожжа ў беларускую вёску. А ведаеш што, сынок? Казаў Ігнат свайму маленькаму Габрусіку. Рыхтуйся, абувай новыя лапці, бо паедзем на імшу. Няхай сёння на стуля ганяю поле, патрапіць ужо, а мы з табой, каток, у царкву паедзем. Гэта было ў нядзелю раніцай. Бацькі Габрусіка жылі далёка ад мястэчка, ладны кавалак ад вёскі, на адзіноце, над рэчкай, ля цёмнага лесу. Ігнат служыў палясоўшчыкам у блізкага пана і цалюсенькія дні швэндаўся па лесе са стрэльбай на плячах. Маці хадзіла ў двор на падзённую работу, сястрыца на стуля аставалася няньчыць маленькага Міхаську, а Габрусік з торбачкай на плячах пасвіў на балоце ды па асоцы бурую кароўку, цялушку, парасё і пяток гусей. Надта ўсцешыўся Габрусік. Ніколі ён яшчэ не быў нідзе. Пад'еўшы аладкаў, насёрбаўшыся заціркі, надзеў ён новую кашулю, бацькоўскую суконную камізэльку, новыя лапці з белымі анучамі і паехаў з бацькам на худой кабылцы ў мястэчка. Новым і дзіўным паказалася яму на дарозе ўсё. І вялікая вёска, дзе дзецюкі ігралі на гармоніцы, дурэючы з дзяўчатамі, і шырокія вуліцы мястэчка з вялікімі хатамі, і народ, который кішэў на рынку. Але ён маўчаў, вытарашчыўшы вочы, быццам дзікі звярок. «Пастой», – кажа яму бацька, тпрукаючы кабылу, «пайду куплю абаранкаў». І, выняўшы з-за пазухі капшук з махоркай, дастаў адтуль некалькі медзякоў і купіў у жыдоўкі абаранкаў для Габрусіка, але той і не думаў іх есці. Вось і царква. Яны ўжо стаяць усярэдзіне, і дзіўна блішчаць габрусёвы вочы. Бачыць ён, поп у рызе, шытай золатам, стаіць на абмоне і пяе. Шмат аганькоў свеціць, як зоркі ў небе, а людзі без шапак стаяць і шэпчуцца, быццам вецер у бары. Звіняць званы над вялікай брамай, як бы грымоты ў час страшэннай навальніцы на лузе. Маўчыць Габрусік. Маліцца ён не можа. Ніхто яго не вучыў, але ў яго маладым сэрцы ўжо даўно Бог жыве. Даўно душа Габрусіка моліцца яму без слоў. Помніць ён, як канаў стары дзядуля Антон шырока расплюснутымі вачамі. Угледзеўся ён, як хавалі на могілках старога, і пазнаў, што ёсць Бог на свеце. Помніць ён, як радзіўся на свет яго маленькі брацітка Міхаська і быццам зірнуў на Бога. Бывала раніцай, калі яшчэ ўсход чырвоным морам калыхаўся над сонным лесам,
Птушкі пяялі над рэчкай, а вецер шаптаўся ў кустах і калыхаў залатыя хвалі на панскім жыце, тады нешта яго быццам рукамі хапала, і ён пускаўся бегчы, падбрыкваючы, або клаў у губы пальцы і так моцна свіснуў, ажно сам пасля пужаўся зычных отклікаў шырокай і прасторнай ваколіцы. Ой, ён пазнаў, што Бог над зямлёй пануе. Душой прачуў. Моляцца людзі, і старыя, і маладыя, і бедныя, і багатыя, усе з паднятымі да неба вачамі. Моліцца і бацька яго, а Габрусік і не чуе, як абаранкі высыпаюцца ў яго з рук, глядзіць ва ўсе бакі і маўчыць. «Тата, тата!» – кажа ён раптам. Бацька не чуе. «Тата, не вытрымаю!» Ігнат штоўхае яго ў бок, каб ён маўчаў, і моліцца зноў. Людзі апускаюцца на калені, хінуцца ўсе ў адзін бок, як кветкі да сонца. «Татачка, свісну!» Ігнат ізноў штоўхае яго ў бок і злосна кажа: «Ціха! Гул ідзе ў царкве!» Габрусік на ўсіх і на ўсё пазірае вялікімі сінімі вачамі, а белая, як лён, галоўка яго не кратаецца, не ківаецца, як усіх. Ціш у царкве. Украдкам, каб бацька не ўбачыў, улажыў Габрусік па 2 пальцы кожнай рукі ў губы, і зычны, закацісты свіст раздаўся пад высокім скляпеннем царквы. Перапужаліся людзі. Поп перастаў маліцца. Што гэта? Хто гэта? Але Габрусік ужо даўно сарваў лапцёнкі з ног і кінуўся на ўцёкі дамоў. А хрысціяне і не дагадаліся, што гэта была першая шчырая малітва малога Габрусіка ў царкве. Нам, дарослым, іншы раз здаецца, што гэта мы выхоўваем дзяцей. Я даволі часта думаю па-іншаму. Гэта яны выхоўваюць нас. Дзеці – лепшыя ілюстрацыі на ножках. Нашы вялікія настаўнікі шчырасці. Пра гэта піша Змітрок Бядуля і казаў Ісус Хрыстос у сваіх пропаведзях. І, паклікаўшы дзіцятка, Ісус паставіў яго пасярод іх і сказаў: «Сапраўды кажу вам, калі не навернецеся і не станецеся, як дзеці, не ўвойдзеце ў валадарства нябеснае. Ды хто б панізіць сябе, як гэтае дзіця, той большы ў валадарстве нябесным. І хто прыме адно гэткае дзіцятка ў імя маё, той мяне прымае. А хто згоршыць аднаго з малых гэтых, якія вераць у мяне, таму лепш было б, каб павесілі млынаві камень на шыю ягоную і ўтапілі яго ў глыбіні мора». Давайте навучым нашых дзяцей маліцца, а потым пачнем маліцца так, як моляцца яны.
серце моє словеса лукавствия. Не вщевати вины о гресех, не вщевати вины о гресех. Да исправится молитва моя, яко кадило пред тобою. Возdeяние руку моею, жертва вечерняя. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас. Праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.